Dobry wieczór, szanowni państwo, your excellencies, ladies and gentlemen. Dobry wieczór, szanowні спадарыні і спадары. Для мяне вялікі гонар вас усіх прывітаць тут. Я хацеў бы распавесці гісторыю, чаму пачаў вучыць польскую мову. Мы жылі ў адным пакоі з маім братам, старэйшым братам Андрэем, і я памятаю, што ён слухаў заўсёды польскае радыё. Польскае радыё, магазин музычны рытм. І я памятаю тады з дзяцінства, што я пачуў такую песню «О Магдалена, Магдалена». І вось гэтая песня, яна засталася ў мяне заўсёды ўжо на ўсё жыццё. І можа, дзякуючы таму, што я быў сапраўды разам са сваім братам, я пачаў вучыць польскую мову. Мову нашага суседа, Польшчы, з якой нас, беларусаў, шмат што звязвае. Звязвае супольная гісторыя, супольная спадчына, і я перакананы, супольная будучае. Chciałbym również przytoczyć taki przykład, że wujek mojej mamy, który miał na imię Józef Siemiżon, on był tłumaczem z różnych języków, również z języka polskiego. I dzięki jemu powstało tłumaczenie na język białoruski pana Tadeusza Adama Mickiewicza. To było trzecie tłumaczenie w historii kultury białoruskiej z języka polskiego na język białoruski. I to może też spowodowało, że zacząłem mówić po polsku. Сегодня мы сустракаемся ў Музеі вольнай Беларусі. Это важны для нас праект, які аб'ядноўвае беларусаў, але ён адкрыты для ўсіх, для прадстаўнікоў замежных дыпмісій, але перадусім для нашых сяброў з Польшы. Я хацеў бы падзякаваць за падтрымку музея спадара Мацея Радзівіла, яго фундацыю «Тры тромбы», за інстытуцыйную падтрымку амбасадзе Каралеўства Нідерландаў у Варшаве, спадарыні амбасадар Джэніс де Моль, прадстаўнікаў амбасады Войцеху Бародзічу Смалінскаму, які тут прысутнічае. Хацеў бы падзякаваць і амбасадару Аўстрыі, які тут прысутнічае, за падтрымку нашых розных ініцыятыў, усім, хто нас падтрымлівае. Зразумела, і хацеў бы падзякаваць мэрыі Варшавы, якая падтрымлівае нашу дзейнасць. Сёння вялікі дзякуй таксама і Цэнтру беларускай культуры ў Беластоку. Тут прысутнічае Анатолій Вап з яго цудоўнай намесніцай. Таксама вялікі дзякуй. Сёння у нас выступяць таксама беларускія музыканты, беларускія і польскія, Канстанцін Гарачы і Міхал Солтан. Я хацеў бы тут таксама ўзгадаць і прафесара Андрэя Вардамацкага, які тут прысутнічае. Ён рабіў спецыяльнае даследаванне патрэб і інтарэсаў беларускіх і польскіх наведвальнікаў музея. Дзякуй вам вялікі, спадар прафесар, за вашу працу. Музей праводзіць штогод сотні мерапрыемстваў. Гэта тысячы наведвальнікаў. Гэта тое, што важна, я думаю, для ўсіх нас. Ён захоўвае сувязь, духоўную сувязь з нашай краіны радзімай, бацькаўшчынай Беларусю. Духоўную, непарыўную, бо яе парваць немагчыма, незалежна ад таго, ці нас вымушылі з'ехаць з нашай краіны, з нашай бацькаўшчыны, ці мы застаемся там, унутры Беларусі. Яна існуе, і тут рэжым не мае сілы, ён не мае моцы, ён не зможа гэтую сувязь разарваць. Дарэчы, вось як член рабочай групы па пытаннях легалізацыі беларусаў у Польшы, якая створана Міністэрствам унутраных спраў Польшы, хацеў бы сказаць, што 241 tysięcy Białorusinów od roku 2020, od 9 sierpnia, zwróciło się do władz Rzeczypospolitej Polskiej o status pobytu na terytorium Polski. 241 tysięcy Białorusinów. To jest ogromna liczba Białorusinów, którzy zmuszeni opuścić Białoruś i którzy niestety nadal wyjeżdżają z Białorusi. To jest ciężki cios w nasze społeczeństwo, w naszą perspektywę, w naszą niepodległość. Ale ja wierzę w to, że większość z nich będzie chciała wrócić na Białoruś. No na pewno zdecydowana większość będzie chciała komunikować się ze swoją ojczyzną. I wierzę w to, że Polska, jak dzisiaj jest solidarna z nami, z Białorusinami,
będzie tą pierwszą bramą, drzwiami, które otworzą się dla perspektywy europejskiej Białorusi. Nam na tym naprawdę bardzo zależy. Ja chciałbym podziękować Наталію Задзірковську, мою колежанку по Міністерству культури. Я тоді працював міністром культури, вона була начальником управління, яка вельми руплива, самоахвярна, самоотдана со своей командой музея проводить гэтую важную для ўсіх на справу. Ну, я специально попросил вось гэты каталог, які кожны з вас дастаў у якасці прэзента. Усё ж таки, як былы міністр культуры, я разумею, што гэта ўжо гістарычны экземпляр, гэта музейны экземпляр, першы каталог музея беларускага у Польшы. Ну, можа, у Лондоне, зразумела, выдаваліся, да? Ёсць іншыя музейныя установы, але музея беларускага у Польшы, можа, адзін з першых. Хотя вы поправите меня, есть же музей у Гайнаўцы, правда? Можно сказать, еще музей у Гайнаўцы, но это белорусская этничная меньшесть. Тут мы разом уже робим и этничные белорусы, и белорусская диаспора. Але все ж таки это уже такой артефакт, это ось трымаць так приемно, правда? Тому раю вам усім познаёміцца з ім, ну уже пасля гэтага мерапрыемства. Дзякую сэрдэчна яшчэ раз и thank you so much за тое, што вы разом з намі ў гэты вечар. Дзякую.